і гаворым пра свае праблемы, таму што гэта мы вызначае стукануць. Мы да гэтага часу не лічым, што яны нашыя. Што калі ты ідзеш да ўлады на кагосьці скардзішся, то трапік. Таму што у нас ніколі яе сваім не было. І з гэтай нагоды вось адрадзіцца там, не адрадзіцца там, і ўсё это астатняе, пра што трэба вось, пра што баліць. Што там, ну як нам жыць, там і ўсё трэба ўсё роўна бачыць, што одно справа там социально активные, яны вось усе, кто гэтую гуляются, это Хоменко увесь час по-белорусски говорит. А я слышала, как он с Хисевичем на русском говорил. Але тыя спадкі, якія засталіся, можна цікава раскласці праз музейную некую інфармацыю дзеля таго, каб стварыць вось гэты культурны ландшафт ці асяроддзе, у якім можа нарадзіцца вельмі цікавая рэч, вельмі новая рэч. Ну, калі вось зараз пасля ўсёй гразі, што я нагаварыў, цябе некага мёду дастацца. Вельмі цяжка жыць паміж, ну, я говорю, я не памятаю, гэта я пераламіў чыюсьці цытату. Вельмі цяжка беларусам жыць паміж масонскай дэмакратыяй і ядзерным праваславием. Лучше про конгломерат. Проще было. І куди скіліцца, ці не скіляцца ўвогуле. Ну, вось тут, толькі тут можна знайсці тую стратэгію і узгадаць аб тым, што ну, нейкія спадкі засталіся. Всё, спяваць.